Дзяржаўныя ўзнагароды і чарговыя званні сёння атрымалі супрацоўнікі Гомельскага абласнога ўправлення судовых экспертыз. Цырымонію правялі напярэдадні 7 лістапада. Сярод адзначаных 6 спецыялістаў, кожны лепшы ў сваёй справе. За бездакорную службу ўручалі медалі 3-й ступені, за выслугу прысвойвалі чарговыя званні. Узнагароджаныя могуць быць прыкладам для пераймання, іх заслугі прызнаны. Аднак гэта значыць, што цяпер ім трэба працаваць на высшейшем узроўні. Для меня большая честь в преддверии праздника получить государственную награду. Мне очень приятно, и в то же время она меня обязывает еще более упорно трудиться и выполнять свои обязанности.